7 штаноў на лета, якія заменяць джинсы. А пра джинсы мы пагаворым у наступным відэо. Першыя штаны гэта льняныя. Яны могуць быць як і ад гарнітура, так і ад больш зняволенага камплекта з кашуляй. Другія штаны сатынавыя. Іх можна выкарыстоўваць у вобразах замест сатынавай спадніцы. Яны дададуць у вобраз больш цікавай фактуры. Трэція штаны з карунак. Яны могуць быць з унутранымі шорцікамі. Гэта калі вы выбіраеце кароткі верх. А могуць быць і без. Тады мы надзеваем знізу бэжавую бялізну і выбіраем верх, які прыкрывае шагавую зону. Чацвёртыя штаны піжамныя, але не такія, як былі ў мінулым годзе, а яны сталі больш жаноцкімі, рамантычнымі, з фальборкамі і іншымі ўпрыгажэннямі знізу. А калі вы хацеце вызначыць, што дакладна вам патрэбна дадаць у гардэроб, то прыходзьце на мой онлайн-разбор гардэроба. Там уся інфармацыя. Пятае. Шырокія лятучыя штаны з мадалу альбо віскозы. Яны могуць быць як поўнай даўжыні, так і скарочаныя маркоўкі альбо аладынкі. Шостае. Аблеглыя штаны, капрі альбо флэт. Яны вельмі пасуюць дзяўчыны з зграбнымі даўгімі нагамі, з фігурай перавернуты трохвугольнік. Несёмыя штаны спартыўныя а-ля адыдасы. Яны для яркіх, незвычайных дзяўчын, якія любяць спартовыя стыль, але спалучаем іх з неспартовым адзеннем, з кашулямі, з піджакамі, з кардыганамі, з джинсоўкамі.